Прыватнае дрэваперапрацоўчае прадпрыемства ў Ельску адкрылось 2 гады таму і за гэты час значна прырасло ў магутнасцях. Дзякуючы падтрымцы дзяржавы мясцовы бізнес расквітнеў і павялічыў працоўныя месцы з 10 до 23 чалавек. І гэта толькі пачатак. Пашырыць штат дазволіла новая лінія абсталявання, якую запусцілі ў рамках ініцыятывы «Адзін раён, адзін праект» у снежні мінулага года. Абсталяванне максімальна аўтаматызавана і робіць працу зручней, а яшчэ дазваляе кратна павялічыць якасць матэрыялу, аб'ём экспарту драўніны і выручку. Наступнае прыватнае прадпрыемства выпускае мэблю з масіва альхі, дровы для насельніцтва і брыкеты. На тэрыторыі Ельшчыны кампанія працуе 12 гадоў і ўваходзіць у топ мацнейшых. Зараз тут актыўна займаюцца як мадэрнізацыяй вытворчасці, так і паляпшэннем умоў для работнікаў. Прадпрыемства ў асноўным працуе на беларускі рынак. У планах пашырыць наменклатуру прадукцыі, павялічыць яе продажы і канкурэнтаздольнасць. З тэхналогіяй вытворчасці азнаёміўся старшыня гомельскага аблвыканкама Іван Крупко падчас паездкі ў Ельскі раён. Губернатар наведаў цэхі і абмеркаваў з кіраўніцтвам прадпрыемства пытанні пастаўкі драўніны і рацыянальнае выкарыстанне плошчаў.